Христос нарадзіўся, славім Яго. Вось дзева зачне народзіць сына і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Вось ужо больш 2000 год мінула з таго моманту, калі гэтае прароцтва сталася рэчаіснасцю. І мы штогод з вялікай радасцю святкуем гэтую падзею, не проста ўзгадваючы, але перажываючы яе наноў. Бо Христос нараджаецца. І так як тады ў Бэтлееме і сёння ён разам з Божай Маці ходзіць і шукае месца сярод людзей. Езус далей стукаецца ў нашае сэрца, прагнучы абудзіць у іх веру. Веру ў вечныя, у трывалыя каштоўнасці, веру ў Бога. Езус і сёння прагне падзяліцца з намі любоўю і навучыць нас гэтай любоўю дзяліцца адзін з адным. Бо толькі дзелячыся прабачэннем, спагадаю, міласэрнасцю, мы будзем здольныя будаваць трывалыя сем'і, будаваць нашае грамадства, касцёл і з надзеяй глядзець у будучыню. Няхай нованароджаны збаўца, які прынёс у гэты свет сваю бязмежную Божую любоў, дапаможа нам у гэтым, каб гэты свет, а перадусім нашае сэрца, сталіся прынамсі крыху лепшымі. Няхай надыходзячае свята прынясе ў кожны дом, у кожнае сэрца супакой, радасць, Божае благаслаўленне. Няхай у надыходзячым Новым годзе над нашымі дамамі будзе заўсёды мірнае неба, святла, Божай радасці і супакою, радасных святаў Божага нараджэння і шчаслівага Новага года.